Што і ў каго хоча забраць Лукашенка, за што яму павінны плаціць бізнесмены і якія планы на будучыню ёсць у беларускіх чыноўнікаў. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Плаці, каб прадаць сваё, альбо нюансы бізнеса ад Лукашэнкі. У яго сёння прайшла вялікая нарада па эканоміцы і народу сабралі шмат. Прысутнічалі і кіраўніцтва Савета міністраў і так званыя губернатары. Адно з галоўных пытанняў – гэта продаж беларускай маёмасці замежнікам, чые краіны лукашэнкаўцы лічаць недружалюбнымі. А гэта цяпер краіны Еўропы, ЗША і ўсе іншыя, хто асуджае вайну і рэпрэсіі. Напрыклад, нейкі амерыканскі бізнесмен мае завод у Беларусі і хоча цяпер яго прадаць. Дык што будзе? А нічога добрага. У такім выпадку Лукашенко проста адцісне гэты бізнес, і ён гэтага не хавае. Мы договорились, по-моему, никакого имущества мы никому не продаем, не передаем, если в результате санкций или каких-то других причин иностранцы, которые имеют здесь собственность, предприятия, компании типа Макдональдс, уходят с нашего рынка. Как я говорил, до свидос, мы разберемся сами. Праўда, могуць быць і выключэнні. Па словах Лукашэнкі, улады ўсё ж могуць дазволіць замежніку прадаць яго ж уласную маёмасць, але не бясплатна. Каб атрымаць такі дазвол, чалавек будзе павінен сплаціць пэўную суму ў беларускі бюджэт, якую канкрэтна падобна будуць вырашаць у кожным выпадку індывідуальна. Але можна не сумнявацца, што страсуць нямала. Іншага шляху няма. Инакш бизнес просто заберут. Правительство предлагает проявлять больше гибкости. Не знаю, сколько тут можно еще нагибаться в вопросах продажи имущества, как я уже сказал, иностранцами из недружественных стран и предусмотреть случаи, когда такое возможно. Невозможно никогда. Я уже об этом только что сказал, забегая вперед. Ну і ў якасці прыклада Лукашенко прывёў Макдональдс. Маўляў, амерыканцы хацелі сысці з Беларусі, але прадаць рэстараны ім не далі. Дзяржава тупа забрала іх сабе. А цяпер улады прададуць рэстараны новаму уласніку і заробяць на гэтым грошай. На думку Лукашэнкі, гэта бліскучая схема. Акрамя таго, Лукашенко ўжо звыкла паплакаўся пра санкцыі і эканамічны ціск, а затым пачаў пераконваць прысутных, што Беларусь незалежная і суверэнная дзяржава. Апошняе было звязана з падборкай прэсы, якую прыносяць Лукашэнку. Там ён начытаўся сумневаў у незалежнасці Беларусі ад Расіі і пачаў расказваць пра гэты, на яго думку, унікальны саюз дзвюх самастойных краін. Увогуле, гэта адбываецца не першы раз і вельмі заўважна, як Лукашэнку бесіць і раздражняе гэтая тэма. Бо хто-хто, а сам Лукашенко дакладна ведае і разумее ступень сваёй так званай незалежнасці. Акрамя таго, Лукашенко расказаў, як ён бачыць працу замежнага бізнесу ў Беларусі і адразу ж троху папалохаў патэнцыйных партнёраў. Галоўнае, што яго абурае, гэта вывад заробленых грошай за межы Беларусі. Лукашенко падкрэслівае, такога быць не павінна ані ў якім выпадку. Усе грошы мусяць заставацца ўнутры краіны. Мы предлагаем иностранцам одни из лучших условий. Преференции, льготы, инфраструктуру, ну, естественно, компетенции. Приходи и работай, но не ради наживы, за счет нашего народа. А если кто-то попытается, есть механизмы противодействия и вразумления. У перакладзе на чалавечую мову гэта значыць вось што. Працаваць замежнікам у Беларусі можна, але толькі так, як скажа Лукашенко. Інакш ёсць праверкі, сілавікі і новая сіза ў калядзічах. Пакуль Лукашенко куражыцца перад чыноўнікамі, яго абвесцілі прарокам. І гэта, на жаль, не жарт. У апошнім інтэрв'ю пратэірэй Фёдор Поўны так ухваляў Лукашенку, што вось да чаго дагаварыўся. Всем нам нужно учиться у Александра Григорьевича. Ведь то, что он говорит сегодня, это часто как пророчество. Меня могут упрекнуть в каких-то моментах то, что я сейчас говорю, но его жизненный опыт, его опыт как главы государства, его дар, этому не научишься. Это можно чувствовать.
У шубе у калонію. Лукашэнкаўскія чыноўнікі рыхтуюцца да сёлетняй амністыі і з гэтай нагоды паехалі па калоніях. Ольга Чупрыс, намесніца кіраўніка адміністрацыі Лукашэнкі, цяпер наведала папраўчую калонію нумар 4 ў Гомелі. Там утрымліваюцца зняволеныя жанчыны, сярод якіх нямала і палітычных, у тым ліку Марыя Калеснікава і Марына Золатава. Праўда, падчас свайго візіту пра палітвязняў Чупрыс не згадвала, затое актыўна расхвальвала Лукашэнку. Культ яго асобы прымае ўжо зусім дзікія формы, бо чыноўніца цяпер прывезла салодкія падарункі ад Лукашэнкі для дзяцей зняволеных жанчын і расказала, як ён пра тых дзяцей хвалюецца. Але асабліва звярнуў на сябе ўвагу стыль Ольгі Чупрыс. Па калоніі яна разгульвала ў раскошнай шубе. Дарэчы, чыноўніцы за кратамі вельмі спадабалася. Чупрыс нават паведаміла, што умовы там на ўзроўні хатніх. Забароніць выезд з Беларусі альбо спросцяць у яе уезд. Мінэканомікі апублікавала праект нацыянальнай стратэгіі ўстойлівага развіцця да 40-го года. Прасцей кажучы, гэта аптымістычныя планы чыноўнікаў на бліжэйшыя 17 гадоў. Так, напрыклад, яны збіраюцца развіваць рэгіёны, займацца тэхналагічнай незалежнасцю, укараняць штучны інтэлект ва ўсе сферы жыцця і гэтак далей. Непакоіць улады і дэмаграфічнае пытанне, бо па ім цяпер моцна б'е і нізкая нараджальнасць, і масавая эміграцыя беларусаў. Гэта прызнаецца і ў дакуменце, таму чыноўнікі прыдумалі вось што. Па-першае, яны хочуць завабліваць у Беларусь замежнікаў, цытата, з краін духоўна і культурна звязаных з нашай. Падобна, што гаворка тут ідзе пра расіян, а па-другое, яны плануюць спыніць адток беларусаў за мяжу. Праўда, якім чынам, пакуль не кажуць. І тут ёсць адзін трывожны званочак. Для рэгулявання міграцыі плануюцца змены ў заканадаўстве, якія закрануць уезд у Беларусь і выезд з яе. Але зноў жа, закрануць тыя змены замежнікаў альбо беларусаў, дакладнай інфармацыі пакуль няма. Адбыўся фінал працяглай і заблытанай крымінальнай гісторыі. Яшчэ ў 2010 годзе ў адной з вёсак Ельскага раёна забілі яе апошняга жыхара, немаладога пчаляра. Уся яго хата была ў крыві. Таксама з хаты знікла крыху больш за $1000. Падазраванага знайшлі на наступны дзень. Ім аказаўся 17-гадовы праблемны падлетак з суседняга аграгарадка. У хлопца знайшлі грошы забітага, а на вопратцы юнака была кроў яго ахвяры. Яго затрымалі і здавалася, што справа вырашаная, бо хлопец нават хваліўся забойствам свайму сукаберніку, які пасля расказаў пра гэта сілавікам. І хаця на судзе юнак адмаўляў сваю віну, усё ж атрымаў жорсткі вырак – 14 гадоў калоніі. Але хлопец абскардзіў прысуд. І далей пачаліся цуды. Бо на наступным пасяджэнні яго знаёмая змяніла паказанні, і ў хлопца раптам з'явілася алібі. Сукамернік раптам заявіў, што агаварыў хлопца, а паняты, які прысутнічаў на обшуку ў доме забойцы, прызнаўся, што на свае вочы не бачыў, як і дзе міліцыя знайшла ў падазраванага грошы і акрываўленую вопратку. У выніку справа развалілася. Юнака апраўдалі і адпусцілі на волю. Але гэта быў далёка не канец гісторыі. Ужо праз 4 гады яго ўсё ж пасадзілі, але за іншае жудаснае злачынства. Хлопец, які ўжо стаў дарослым мужчынам, паспрабаваў згвалтаваць малое дзіця, за што атрымаў 10 гадоў калоніі. І пакуль ён сядзеў, следчыя зноў заняліся справай пра старое забойства і раскрылі яго. Прычым хлопца падвяла любоў да эпісталярнага жанру, прасцей кажучы, да перапіскі з блізкімі. Аказалася, што праз столькі гадоў бацькі падазраванага ўсё яшчэ захоўвалі яго лісты з турмы, агулам каля 500 штук. А ў тых лістах забойца прасіў бацькоў паўплываць на сведкаў, каб тыя далі ілжывыя паказанні. Паступова загаварылі і іншыя знаёмыя гэтай сям'і. Таксама знайшліся лісты, дзе хлопец прызнаваўся ў сваіх фантазіях наконт дзяцей, і нават адшукаліся нататкі, дзе ён сам распісаў, як забіў таго няшчаснага пчаляра. Акрамя таго, аказалася, што ў 13-м годзе хлопец згвалтаваў 9гадовую дзяўчынку, але тады пазбег адказнасці, бо малая расказала бацькам, але не паведаміла ўсёй праўды, і сям'я вырашыла не звяртацца ў міліцыю. Новы суд прайшоў у восені 23-го года. На ім забойцу прызналі вінаватым і прысудзілі 20 гадоў калоніі. Брутальны хапун у Драгічыне скончыўся рэанімацыяй. Там жорстка затрымалі як мінімум 6 мужчын. Афіцыйнай нагодай для ператрусаў стаў нібыта пошук зброі. Прычым обшукі праходзілі брутальна. Зрывалася падлога і навясныя столі ў дамах. Выбіваліся вокны ў машынах. Як паведамляецца, не шкадавалі і людзей. Адзін з затрыманых доўга ляжаў на вуліцы на зямлі ды сплываў крывёю. Пазней яго даставілі ў рэанімацыю, але яго далейшы лёс невядомы. Прычым справа не палітычная. Паводле
Для інфармацыі праваабаронцаў усіх затрыманых аб'ядноўвае тое, што яны займаюцца памежным гандлем, прасцей кажучы, чаўночным бізнесам. Але якія абвінавачванні выставілі затрыманым і ўвогуле чаму да іх раптам прыйшлі, пакуль што інфармацыі няма. Вядома толькі, што пасля сілавікі адпусцілі як мінімум аднаго чалавека. Але нікуды не падзеліся і палітычныя затрыманні. Гарадзенец Кірыл Крошкін апошнім часам жыў у Польшчы. Па вяртанню ў Беларусь яго скапілі і адправілі ў СІЗА. Цяпер пачаўся суд. Што такога нарабіў мужчына, улады і сілавікі не агучваюць, але Крошкіна вінавацяць аж па 5 артыкулах крымінальнага кодекса. Сярод іх і распальванне варожасці, і фінансаванне экстрэмісцкай дзейнасці, і пратэсты, і нават абразы Лукашэнкі. Цяпер мужчыну пагражае да 12 гадоў калоніі. А ў Быхаве сілавікі помсцяць сыну за яго бацьку. У пачатку снежня затрымлівалі быхаўскага журналіста і пісьменніка Сергея Антонова. Яго выклікалі ў КДБ, дзе абвінавацілі ў супрацы з парталам, які ўлады лічаць экстрэміскім. Затым быў ператрус, допыты і 2 сутак у ізалятары. Пасля Антонова адпусцілі, і ён адразу выехаў з Беларусі. Цяпер жа стала вядома, што пасля ад'езду Антонова сілавікі прыйшлі па яго дарослага сына. Мужчыну затрымалі па адміністрацыйнай справе, правялі ператрус і цяпер шыюць яму крыміналку. Вінавацяць у абразе Лукашэнкі, а пакаранне там да 4 гадоў калоніі. У Баранавічах невядомы ловіць і забівае катоў. Мясцовая актывістка б'е трывогу. За апошнія месяцы знайшлі ўжо некалькі забітых жывёлаў, прычым над імі яшчэ і жорстка здзекваліся. Былі сляды збіцця, а ў аднаго ката не было вачэй. Жанчына ўжо звярталася ў міліцыю, але вычварэнца пакуль не адшукалі. Калі яго знойдуць, то максімальнае пакаранне, якое пагражае за такія дзеянні, гэта да 3 гадоў за кратамі. А ў гродзенскім заапарку адсвяткавалі незвычайны дзень народзінаў Машы і Лёшы. Калі што, гэта такія імёны носяць мясцовыя медведзяняты. Дакладнай даты іх нараджэння ў заапарку не ведаюць, але па падліках спецыялістаў яны з'явіліся на свет летась недзе ў сярэдзіне студзеня. Таму і было вырашана адсвяткаваць дзень нараджэння гадаванцаў. Супрацоўнікі заапарка нават сваімі рукамі зрабілі медведзянятам салодкі падарунак. Торт, куды паклалі белы хлеб, тварог і печыва, а ў якасці начынкі дадалі мёд і згушчонку. Зверху торт упрыгожылі цукатамі, разынкамі, зефірам, мандарынамі, пернікамі і глазураванымі сыркамі. Тых, хто хвалюецца ці не нашкодзіць салодкае медведзям, супрацоўнікі заапарку супакойваюць. Раз на год можна. Дактары папярэджваюць беларусаў. У бліжэйшыя часы будзе няпроста. Зараз у краіне адзначаецца сумесная цыркуляцыя адразу некалькіх сезонных вірусаў. Гэта і грып, і ковід, і звычайныя ОРВІ. Прычым больш за палову хворых гэта дзеці. У найбліжэйшыя тыдні чакаецца яшчэ і пад'ём захворванняў на вострыя рэспіраторныя інфекцыі. Таму беражыце сябе і сваё здароўе. Вось такія навіны чацвярга. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.